Амаль 17 тысяч новогодних дрэў сёлета плануюць рэалізаваць лясгасы Магілёўскай вобласці. Як паведамілі ў абласным лесагаспадарчым аб'яднанні, таксама для хвойнага водару і святочнага настрою падрыхтаваны дрэвы ў катках і навагоднія букеты – кампазіцыі з яловых лапак. А вось набыць ёлкі на кірмашах можна будзе з 22 снежня. Рэалізоўваць іх плануюць як у саміх лясніцтвах, так і ў вялікіх і малых населённых пунктах – гарадах, раённых цэнтрах, аграгарадках. Усяго ў вобласці будуць дзейнічаць больш за 180 пунктаў продажу лясной прадукцыі, у тым ліку 15 у Магілёве. Па леташняй практыцы вялікай папулярнасцю ў пакупнікоў карыстаюцца ялінкі вышынёй ад 1 до 2 метраў. Цэны на іх і параўнанні з мінулым годам будуць вар'іравацца неістотна. Так лясную прыгажуню можна будзе набыць у залежнасці ад вышыні прыкладна ад 8 до 21 рубля. Расліна ў кацы до 1 метра будзе каштаваць прыблізна 17 рублёў. А навагодні букет абыдзецца прыблізна ў рублёў 5. Марта Міласердова, Алена Мілешчанкова, Навіны рэгіёна.